Да ўдзелу ў дабрачыннай акцыі далучыўся намеснік старшыні аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў. Сёння ўвагу надалі хлопчыку і дзяўчынцы, якія жывуць у Гомельскім раёне. Дзеці пацярпелі ў дарожным здарэнні і, што самае сумнае, страцілі маму. Акрамя партфеляў зусім неабходным і спартыўных прылад, ім падарылі карысную для аднаўлення здароўя ортопедычную мэблю. Сегодня мы приехали в такую особенную семью. К сожалению, трагическая судьба у этой семьи. Погибла мама, которая воспитывала двух детей. И вот мы встретились с опекунами, дедушка с бабушкой. Конечно, им тяжело. И дети восстанавливаются после аварии. Эти акции, как в целом, будут и дальше продолжены в нашей партии. А в частности, вот за данной семьей партия Гомельское областное отделение берет опекунство. И в дальнейшем будем помогать этой семье. Усяго на Гомельшчыне дзейнічаюць 24 раённыя аддзялення Белай Русі. І кожнае падчас акцыі падтрымае некалькі сем'яў. А значыць, дапамогу і ўвагу атрымаюць сотні дзяцей.